Вітаем на дыскусіі. Гэта наша прастора для паважлівага інтэлектуальнага абмену поглядамі і глыбокага аналізу матэрыялаў з палярных перспектыў. Сёння у нас на стале надзвычайна цікавы тэкст. Это каментары вядомай французскай біблісткі Марі Наэль Табітю до велікодных чытанняў. Так, і мы глядзім на гэтыя каментары праз вельмі спецыфічную прызму, праз блок Тіеры Жаласа. Вось што ён робіць? Ён спецыяльна вылучае ярка-чырвоным колерам тыя ўрыўкі ў тэксце, якія тычацца тэмы свабоды і вызвалення. Менавіта. Ён абаперваецца на сцвярджэнне самой даследчыцы, якое гучыць даволі правакацыйна. Калі мы не знаходзім у гэтых старажытных тэкстах слова пра вызваленне, значыць мы іх проста не зразумелі. І вось тут узнікае фундаментальнае пытанне нашай сённяшняй размовы. Ці прадстаўляе гэты матэрыял вызваленне пераважна як унутраны духоўны працэс, які патрабуе такога радыкальнага скачка веры яшчэ да таго, як прыйдзе рацыянальнае разуменне. Ці ўсё ж такі мы маем справу з канкрэтным адчувальным працэсам сацыяльнай трансфармацыі? Так, пытанне сапраўды маштабнае. Я буду адстойваць пазіцыю, што тэкст вельмі выразна падкрэслівае першаснасць веры. То бок, мы павінны паверыць, каб зразумець. І менавіта гэты небачны ўнутраны зрух вядзе да сапраўднай свабоды. А я, ў сваю чаргу, чытаючы тыя ж самыя вылучаныя чырвоным радкі, убачыла там зусім іншы акцэнт. Для мяне гэты матэрыял фокусуецца на матэрыяльных доказах і канкрэтна гістарычных пераваротах. Я пераканана, што тэкст паказвае, як вызваленне літаральна руйнуе сацыяльныя межы. Яно будуе новае, больш справядлівае грамадства ў рэальным свеце. Што ж, давай тады адразу нырнем у самую глыбіну аргументацыі. Ведаеш, што мяне больш за ўсё ўражае ў яе аналізе Евангелія ад Яна? Гэта сцэна ля пустой грабніцы. Класычны прыклад. Так, але яна ідэальна ілюструе маю думку пра першаснасць веры. Глядзі, раніца, яшчэ цёмна. Марія Магдаліна прыбягае ў паніцы. Потым з'яўляюцца Пётр і Ян. Калі Ян нарэшце ўходзіць у грабніцу, што ён там бачыць? Ён не бачыць анёлаў з трубамі. Ён не бачыць самого моманту ўваскрасення. Ён бачыць толькі пакінутыя пахавальныя палотны і судар. Гэта матэрыяльныя сведчанні. Але Таб'ютю вельмі трапна падкрэслівае, што гэта не з'яўляецца навуковым доказам. З пункту гледжання логікі ці крыміналістыкі гэта доказ толькі таго, што цела няма, і всё. Тым не менш, тэкст кажа, што Ян убачыў і паверыў. Таб'юці тут ускосна звяртаецца да ідэі, якую сфармуляваў яшчэ філосаф Ансельм Кентэрберійскі. У штодзённым жыцці мы прывыклі думаць, што спачатку трэба сабраць факты, зразумець розумам, чтоб паверыць. А тут логіка пераварочваецца. Не трэба разумець, чтоб верыць. Трэба спачатку паверыць, каб зразумець. Вось яна сапраўдная свабода ад абмяжанняў нашага розума. Пачакай, я цалкам згодна наконт важнасці веры ў гэтым канкрэтным урыўку. Але ці не здаецца табе, што такі падход робіць вызваленне занадта ізаляваным ад рэальнасці? Калі мы паглядзім на іншыя часткі таго ж самага каментарэя, напрыклад, да дзеяў апосталаў, мы ўбачым іншую карціну. Вера в Таб'ютю зусім не сляпая. Чаму ты так лічыш? Таму што яна максімальна цесна звязана з адчувальнымі доказамі. Давай возьмем гісторыю апостала Петра і сотніка Карнелія. Каб было зразумела, для іудзея таго часу, якім быў Пётр, увайсці ў дом рымляніна, афіцэра акупацыйнай арміі было не проста парушэннем этикету, это было наймацнейшае сацыяльнае рэлігійнае табу. Это рабіла чалавека сацыяльным ізгоем, нечыстым. І Пётр не пайшоў туды проста праз нейкае раптоўнае містычнае азарэнне. Але ж хіба не бачэнне з неба падштурхнула яго да гэтага? Ён жа бачыў палатно з жывёламі. Бачанне было так, але Таб'ютю выразна паказвае, што гэтага было недастаткова. Петру патрэбны былі эмпірычныя, адчувальныя доказы таго, што Бог дзейнічае ў рэальным свеце. Яна звяртае ўвагу на папярэднія падыі. Спачатку адбываюцца фізычныя цуды, вылячэнне паралізаванага Энея ў Лідзе і ўваскрашэнне Тавіта ў Яфе. Гэта не метафора, разумееш? Гэта фактычныя падыі. Менавіта гэтыя рэальныя змены ў фізычным свеце далі яму сілу здзейсніць тое, што Таб'ютю геніяльна называе цудам над самім сабой. Цудам над самім сабой, так, памятаю гэты выраз. Толькі маючы гэты бачны падмурак, ён змог пераступіць парог дома Карнелія.
Вызваленне тут гэта літаральнае разбурэнне сістэмы сацыяльных выключэнняў, пабудова новага грамадства. Я разумею твою логіку, і прыклад з Петром сапраўды моцны, але дазволь мне прапанаваць іншую перспектыву на прыроду гэтых довадаў. Ты кажаш пра доказы і абапіраешся на вылячэнні. Але давай вернемся да таго, як Таб'юці рэзюмуе разважанні пра галоўную падзею, пра ўваскрэсенне. Яна робіць надзвычай катэгарычную заяву. Яна піша, што ў нас ніколі не будзе іншага доказу ўваскрэсення, акрамя гэтай пустой грабніцы. Яна прама кажа, што ні адзін з гэтых доказаў не з'яўляецца сапраўды пераканаўшым. Ну, яна мае на ўвазе гістарычную дыстанцыю. Не толькі. Сама падзея, якая ляжыць у аснове ўсёй ідэі вызвалення, наўмысна пазбаўлена неабвержных эмпірычных доказаў. Тое, што сапраўду змяніла Яна, гэта менавіта ўнутранае рашэнне даверыцца без вычарпальнай карціны. Але навошта тады наогул патрэбны былі гэтыя пахавальныя палотны? Чаму яны згадваюцца з такой дэталовай дакладнасці ў тэксце? Справа ў тым, што яны з'яўляюцца знакам. Знакам, але не даказам у навуковым сэнсе. Гэты знак патрабуе інтэрпрэтацыі выключна праз прызму веры. Табецю адзначае вельмі важны нюанс. Да гэтага моменту вучні не разумелі пісання. Яны ведалі тэксты старога запавету на зубок, але нідзе там няма прамой фразы, што Месія будзе забіты і ўваскрэсне на трэці дзень. Всё напісана мовай метафор. Разуменне – гэта дар, які адкрываецца толькі пасля акту веры. Таму трыгерам сапраўднага вызвалення заўсёды з'яўляецца ўнутраная воля чалавека даверыцца. Калі ты не зробіш гэты крок у цемры грабніцы, ніякія сацыяльныя рэформы цябе не вызваляць. Звучыць прыгожа. Пра гэты крок у цемры. І для асобнага чалавека гэта, магчыма, так і працуе. Але ці задумваўся ты пра прыроду гістарычных зрухаў, які апісваюцца ў тэкстах? Трубіцю не проста так звязвае Евангелие з псалмом 118 і яго знакамітым вобразам краевугольнага камня. Гэта не проста метафора ўнутрашняга спакою. Яна дае гэтаму псалму магутны гістарычны кантэкст, спасылаючыся на прарока Ісаю. І што мы бачым у Ісаі? Там жа таксама вельмі шмат метафарыкі пра давер. Так, але ў якім сацыяльным кантэксце? Ісая гаворыць пра карумпаванае грамадства Єрусаліма. Ён звяртаецца да палітычнай і рэлігійнай эліты, якая пабудавала грамадства на несправядлівасці і прыгнёце бедных. І вось у гэтай абсалютна зямной палітычнай сітуацыі Бог выступае не як псіхатэрапеўт, які супакойвае душы. Ён дзейнічае як радыкальны архітэктар гісторыі. Цікавая фармулёўка. Ён бярэ і адкідвае дрэнныя камяні, гэтых самых карумпованых кіраўнікоў. І замест іх ён бярэ адрынутыя каменне, бедных і пагарджаных людзей, якіх эліта лічыла смеццем, і робіць іх асновай, краеугольным каменнем новай супольнасці. Структура грамадства літаральна перавароўчваецца. Калі мы гаворым пра вызваленне тут, мы гаворым пра ўстанаўленне аб'ектыўнай сацыяльнай справядлівасці. Зводзіць гэта толькі да асабістай веры значыць ігнараваць увесь прафетычны запал. Вызваленне павінна быць бачным. Гэта магутны гістарычны экскурс, але давай паглядзім, як менавіта гэтае новае грамадства павінна будавацца ўжо ў больш позні перыяд, паводле Таб'юцёў. Яна звяртаецца да лістоў апостала Павла да каласян і карынфян, і які образ выкарыстоўвае Павел. Ён не заклікае да паўстання ці звяржэння эліты, ён выкарыстоўвае образ закваскі, дражджэй. Ну, закваска таксама змяняе ўсё цеста. Менавіта. Але як яна працуе? Яна працуе небачна, знутры. Павел кажа ачысціцца ад старой закваскі. І што это за старая закваска ў яго разуменні? Это не рымскі ўрад і не падатковая сістэма. Это распуста, прагнасць, злосць. Это выключна маральныя унутраныя катэгорыі. Новае грамадства будуецца не праз знешні ціск, а праз тое, што людзі пачынаюць жыць інакш у звычайным жыцці. Звычайнае жыццё застаецца, але людзі робяць свае справы з іншай унутранай установкай. Вызваленне ідзе знутры вонкі. Ведаеш, вобраз закваскі сапраўды вельмі трапны, і ён шмат чо тлумачыць. Але я знову хачу вярнуць нас да сацыяльнай вастрыні, якую Табіцю не дазваляе нам ігнараваць. Ты кажаш пра ўнутраныя змены,
Пра тое, што структура грамадства застаецца ранейшай, проста людзі становяцца лепшымі. Так, гэта ўнутраная эвалюцыя. Але давай вернемся да ключавога моманту прасвятлення Пятра ў доме рымляніна. Які галоўны вывад робіць Пятр пасля ўсяго? Ён прамаўляе фразу, якая пераварочвае ўвесь светапогляд. Усякі, хто верыць у яго, атрымлівае прабачэнне. Вось, хто верыць. Знову і знову акцэнт на веры. Так, але ключавое слово тут не толькі верыць, ключавое слово тут «усякі». Для Пятра гэта быў сапраўдны выбух. «Усякі» азначала поўнае знішчэнне найстаражытнейшага бар'ера паміж іўдеямі і язычнікамі. Гэта было стварэнне абсалютна новай сацыяльнай парадыгмы, інклюзіўнай супольнасці, дзе чалавек іншай этнічнай прыналежнасці раптам прызнаецца роўным табе. Вызваленне матэрыялізавалася ў тым, што он сеў за адзін стол з рымлянінам. Калі вызваленне не знаходзіць адлюстравання ў канкрэтных сацыяльных кроках, каго мы пускаем у свой дом, каго мы лічым роўнымі, то гэта не тое вызваленне, пра якое пішуць дзеі апосталаў. Я не магу адмаўляць значнасць гэтых сацыяльных наступстваў, але мы не можам ігнараваць прямыя ўказанні на тое, куды павінен быць скіраваны погляд вызваленага чалавека. Цытуючы таго ж Павла, Таб'юці нагадае нам словы «думайце аб рэаліях вышэйшага свету, а не зямнога». Гэта ж фундаментальная установка. Паглядзі, напрыклад, Марыі Магдаліны. Яна увасабляе чалавецтва, з яе было выгнана 7 дэманаў. Яе вызваленне мела выключна містычны духоўны характар, і калі яна бачыць пустую грабніцу, яна, як прама піша аўтарка, не зразумела адразу, што адбываецца. Вось, бачыш, яна не зразумела. Яе розум не мог ахапіць сітуацыю. Абсалютна. Але яе неразуменне дэталяў не спыніла яе вызваленне. Яна дзейнічала на аснове глыбіннай унутранай сувязі, а не сацыяльнай стратэгіі. Калі адбываецца пераарыентацыя чалавечага існавання з матэрыяльных клопатаў на вечнае, на рэаліі вышэйшага свету, толькі тады чалавек становіцца свабодным. Я разумею прыгажосць гэтай містычнай канцэпцыі, але я катэгарычна не магу прыняць ідэю адрыва ад зямнога. Ты цытуеш заклік шукаць рэаліі вышэйшага свету, але ты прапускаеш найважнейшую агаворку, якую Таб'юцю робіць літаральна адразу пасля гэтага. Яна прама папярэджвае, гаворка не ідзе пра тое, каб прыніжаць зямныя рэаліі. Аўтарка супраць таго, каб гэта ператваралася ва ўцёкі ад праблем гэтага свету. Я не кажу пра ўцёкі, я кажу пра прыярытэты. Але на практыцы гэты зрух прыярытэтаў часта вядзе да абыяковасці да несправядлівасці. Таб'юцю піша, што Бог даверыў нам гэтыя зямныя рэаліі менавіта для таго, каб мы іх перамянілі. Доказ сапраўднасці вызвалення – гэта не проста ўнутраны камфорт. Доказ – гэта тое, што супольнасць пачала жыць па законам радыкальнай справядлівасці ў жорсткім свеце. Гэта патрабавала канкрэтных дзеянняў і ламання сістэмы. Што ж, гэта сапраўднасць вельмі моцная і паслядоўная абарона сацыяльнага вымярнення тэксту. Нашая размова паказвае, наколькі шматслойным з'яўляецца гэты матэрыял. Думаю, настаў час нам сфармуляваць фінальныя высноўкі. Для мяне асабіста аналіз гэтых каментарыяў дэманструе адну галоўную рэч. Сапраўднае вызваленне патрабуе пераадалення звычайнай логікі. Толькі праз акт веры, нават перад тварам пустой грабніцы, чалавек набывае тую самую духоўную новую закваску. Гэта здольнасць жыць звычайным жыццём зусім па-новаму, чэрпаючы свабоду з каштоўнасцяў вышэйшага свету. Без гэтага ўнутранага прарыву любыя вонкавыя сацыяльныя змены будуць толькі паверхнаснымі дэкарацыямі. А са свайго боку я хачу резанаваць наступнае. Гэты тэкст, калі сачыць за гістарычнымі паралелямі, даказвае, што свабода ніколі не існуе ў духоўным вакууму. Вызваленне маніфестуецца праз матэрыяльныя рэаліі і бачныя ўчынкі. Яно патрабуе ад людзей радыкальнага ламання ўласных забабонаў і сацыяльных структур, як гэта зрабіў Пётр, пераступіўшы парог дома язычніка. Вызваленне – гэта бачны доказ іншага ладу жыцця тут, на зямлі, які робіць свет больш справядлівым. Але нягледзячы на нашы рознагалоссі, мы дакладна можам сысціся на адным. Церж Жылас нездарма ў сваім блогу вылучае гэтыя радкі чырвоным колерам. Свабода ў гэтых тэкстах мае надзвычай складную прыроду, якая аб'ядноўвае і духоўны прарыв, і разбурэнне сацыяльных бар'ераў. Абсалютна згодна.
Гэтая дыялектычная напражонасць паміж унутраным і вонкавым – гэта тое, што робіць аналіз даб'юццю такім актуальным для нас сёння. Мы не будзем ставіць кропку ў гэтай размове. Мы запрашаем вас, нашых слухачоў, самастойна звярнуцца да гэтых тэкстаў. Падумайце, што для вас з'яўляецца вызначальным у працэсе набыцця свабоды. Менавіта так. Дзякуй вялікі, што далучыліся да нас сёння на дыскусіі, даследуйце гэтыя матэрыялы і рабіце ўласныя выснавы. Да новых сустрэч!